Вітае диджей Топа! Як настрой? Вы гатовы слухаць, падпяваць і танцаваць пад наша радыё? Салют усім! Прывітанне, Топачка! Вау! Да нас у прамы эфір завітала адна знаёмая зорка! Зорка? А дзе зорка? Вузлік, ты што, нічога не разумееш? Ты на самае сапраўднае радыё трапіў. На радыё? Такім чынам, паважаныя слухачы, да нас завітаў усімі вядомы Буслік! Ён раскажа, як аднойчы выратаваў свайго сябра Нестара з глыбокага возера. Я? Калі ласка, з задавальненнем паслухаем ваш расказ, паважаны Буслік. Ну, іду я аднойчы па беразе возера і раптам чую голас нейкі знаёмы. Дапамажыце! Дапамажыце! І вы пазналі, хто клікаў на дапамогу? А як жа? Гэта ўсім вядомы Нестар. Плаваць не ўмее, а ў ваду палез. І што вы зрабілі, паважаны Буслік? О, я яго за вушка, ой, ды на сонейка. О, Нестар, ку-ку. Прывітанне, сябры! Нестар? Вау! У нашай студыі з'явіўся і вядомы падарожнік Нестар. Менавіта яго і выратаваў з вады герой Буслік. Прывітанне. Вы не саромцеся, Нестар, сядайце зручней. А, дзякуй. А наш гукарэжысёр зараз уключыць вашу любімую песню. Буслік, уключай. Нестар, а навошта вы ў глыбіню палезлі? Чуеце, які вясёлы ў нас госць? Прабачце, у нас невялікая тэхнічная неспадзяванка. Паслухайце пакуль музыку, а мы тут усё наладзім. Увага! Увага! Што з тваім голасам, Топа? Напэўна, мы нешта пераблыталі, калі рамонт на нашым радыё рабілі. Паспрабуем? Раз, раз. О, запрацавала! Ура! Ну а цяпер скажыце, калі ласка, на якое радыё я патрапіў? На самае лепшае калыханачнае. І сёння мы адзначаем дзень нараджэння радыё. А якія малайцы! Сёння ўсе радыёстанцыі адзначаюць гэты цудоўны дзень. Мы ведаем, толькі не ведаем чаму. А я вам зараз падкажу. Болей за 120 гадоў таму рускі фізік Александр Папоў прадэманстраваў першы радыёпрыёмнік. Ой, з гэтага часу паляцелі па ўсім свеце радыёперадачы. Так, цяпер можна было перадаваць словы на адлегласці, а не толькі азбуку Морзе, як гэта было раней. І нават песні перадаваць стала магчыма. Канешне, і цяпер 7 мая лічаць прафесійным святам усіх, хто звязаны з радыё, тэлебачаннем і сувяззю. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Дзеці, мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.